Ну ёсць у Лукашэнкі дачка, і што? Што пішуць боты пад навіною пра імаверную дачку палітыка? Змест каментароў вельмі падобны, маўляў, наяўнасць яшчэ аднаго дзіцяці гэта сведчанне таго, што Лукашенка сапраўдны мужчына. Цудоўна, у нашага прэзідэнта ёсць яшчэ і дачка, гэта вам не бяздзетныя Руты, Макрон ці Меркель, піша адзін каментатар. Таксама боты імкнуцца давесці, што пазашлюбныя дзеці звычайная практыка. Колькі гэтых пазашлюбных дзяцей ва ўсім свеце? Шмат мужчын і не ведаюць аб сваіх пазашлюбных дзецях. Ці калі ў яго былі нейкія жанчыны, гэта нармальна, горш было б, калі б іх у яго не было. І ўвогуле, па меркаванні ботаў, у гэтай сітуацыі не Лукашенка вінаваты, а самі жанчыны, якія не даюць яму праходу. Малойца, Лукашенка, ад цябе нарадзіць гонар, пішуць адныя. Зайздросціце моўчкі, раяць іншыя. Ды і ўвогуле, пра што тут казаць, калі Беларусь квітнее? Прадукты сапраўдныя, чысціня ўсюды.